6 сакавіка на календары. Вясна на двары, мядзведзі ў лесе. Так, калі па лясных пушчарах прагуляцца збіраецеся, будьце асцярожныя. Касалапыя, як у народзе кажуць, менавіта ў гэты дзень прачынаюцца і бярлогі свае пакідаюць. Калі напалохала і планы вашы на шпацыр па вясновым лесе парушыла, выбачайце, ёсць альтэрнатыва. Можна за птушкамі назіраць. Калі ўбачыце, як гусі ў вадзе плюхаюцца, значыць, не за гарамі сапраўднае цяпло. Хаця з гусямі я, напэўна, пагарачылася. Дзе іх у гарадах знойдзеш? Ай, у лесе мядзведзі. У дварах адсутнасць гусей. Заставайцеся сёння дома. Ці хаця б зараз нікуды не адыходзьце ад тэлевізараў. Справа ў тым, што ў эфіры нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Я Вольга Сацюк, і я з радасцю кажу вам прывітанне. Мы пачынаем. Мы пачынаем, а нехта, як не шкада, як не сумна, як не крыўдна завяршае. Гэта я кажу пра тых, хто па выніках вашага даражэнькія галасавання вылятае з хіт-параднай абоймы. Яны спявалі, яны стараліся, але не зачапілі, не кранулі, не ўсхвалявалі. І я вымушана назваць тых, хто пакідае нашу класную кампанію. Чароўная юнэш, да сустрэчы. Неверагодны Александр Патліц. Шкада. Непараўнальная Вольга Новікова. Трымайся! Галасістая талент-груп. Будем сумаваць. Непаўторная Ганна Шалюціна пакуль. Вось такія вынікі. І вось, што я не стамляюся паўтараць. І сёння зноў агучу. Вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе УКонтакце. І зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Ну а мы тым часам крочым далей, і я з задавальненнем зараз жа назову тых, хто прагне стаць дастойным прадстаўніком таленавітай хіт-параднай сям'і. Гасцінна сустракайце і шчыра вітайце! Сонца засвяціла на дварэ, а ў хлопца дзеўкі ў галаве. Трэба ноччу пашэньку пахаць, няма часу любу выбіраць. А валы стаяць равуць, ноччу пчолы не гудуць. Колькі ў дудачку ідуць, дзеўкі самі не ідуць. Ой, ты, бацька родны, памажы, давядзі малога да мяжы. Прыйдзе дзяўчына сама, калі закурыча ў ноч сава. А лавы стаяць равуць, ноччу пчолы не гудуць. Колькі ў дудачку не ідуць, дзеўкі самі не ідуць.
сама себе молчит. Палы з яру не выходят, и девки сами не приходят. На такую ночь и день, хлопец да девчины самый день. Не листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. А что, маменька, робить? Кинул миленький любить. Иди, Доня, до гаю, шукай зелю разную. Я до гаю не дошла, а уже зелейка знайшла. Выкопала короня з-под белого каменя. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Вымыла на раце, высушила на руце, приставила до печи. Ты сказала 3 речі: кипі, кипі, коронець, покуль прийде молодець. Я ще корень не вкипів, а вже барин прилетів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Не чаруй же ты мяне, а чаруй майго коня, а чаруй майго коня, будешь милая моя. Я не умею чаровать, только умеет моя мать, только умеет моя мать к себе хлопцев засыпать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ой, у лузі калина стояла, ой, у лузі калина стояла, под калиной Галина гуляла. Ой, у лузі калина стояла, под калиной Галина гуляла. Ой, Галина, румяная личка, ой, Галина, румяная личка, поночуй ты со мной одну ночку. Ой, Галина, румяная личка, поночуй ты со мной одну ночку. Ой, девчина, ой, девчина, ой, молода, Галина, постой. Ой, девчина, ой, девчина, ой, молода, Галина, постой.
Я бы рада с тобой ночевать, и ты, боюсь, ругать будем маті. Ой, Галіна, не бойся нічога. Ой, Галіна, не бойся нічога, я на світі не здрадзив нікога. Ой, Галіна, не бойся нічога, я на світі не здрадзив нікога. Ой, дзяўчына, ой, молода. А что моя волюшка робіць? Ой, ды хадзіў чараз 3 агароды. Ой, не зрабіў я нікому ні шкоды. Ой, не стаптаў я ні руты, ні мяты, толькі стаптаў свае новыя боты, толькі стаптаў свае чорныя боты, ходзячы да Марусі ў залёты хмель. Адчыні ты, Марусіца, дзверы, а то ж мяне ўжо камарыкі з'елі. Няхай цябе да сабачанькі з'ядзяць, бо ў мяне 3 казакі сядзяць. Адзін казак ты на дудачцы грае, а другі ты яму прыпявае, а другі ты яму прыпявае, трэці казак яе намаўляе хмель. Здаецца, усе пажаданні, заяўкі выканалі. Іншымі словамі, прасілі, атрымалі. Цяпер галасуйце, прамаргайце, залянуйцеся, момант правароніце невядома, калі яшчэ пачуеце сваіх куміраў. Так што, сябры, заклікаю вас не спаць у шапку, а важнай справай заняцца. Я гавару пра узнясенне новабранцаў на прэстыжныя хіт-парадныя прыступкі. Всё, як кажуць, у вашых руках. Ну, а зараз надышоў час кульмінацыі, апагею, асноўнай часткі, зеніту. Як хочаце, так і называйце тое, што зараз у нас адбудзецца. А менавіта канцэртная праграма з удзелам самых народных выканаўцаў, самых народных песень. Такім чынам, хіт-парадная дзясятка лепшых. 10-я прыступка. Ужо амаль па традыцыі на яе ўздымаецца асоба, якая толькі тыдзень таму была ў 5-цёрцы даданых, а гэты спіс, як вы ведаеце, нічога нікому не гарантуе. Тым не менш, у яе атрымалася. Яна з намі. Алеся, 10-я. Як прийдеться до ладу, то я свого заведу, та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого заведу, та й продам. Не злих мотузок не зв'язала, я свого міленького заоздала. Дай повинну на базар, до терниці прив'язала. Дай повинну на базар, до терниці прив'язала.
На 9-м месцы ўжо не ведаю, плакаць ці смяяцца тыя, хто і тыдзень, і 2, і шмат тыдняў таму займаў гэтую ж пазіцыю. Хаця чаго тут плакаць? Ну так, месца не лідарскае, але, як вядома, лепей сініцца ў руках, чым журавель у небе. Аўра 9-я. Крочым далей, уздымаемся вышэй. 8-е месца. Тыдзень мінуў. А і тут нічога не змянілася. Такое становішча спраў я асабіста магу толькі вясновымі клопатамі прыхільнікаў гэтай галасістай асобы патлумачыць. Насенне, расада, падкормка, усё разумею. Але папярэджваю вас, шаноўныя фанаты, з арганізацыяй найлепшых умоў для узыходжання насення можна і куміра згубіць. Будьце пільныя, прыхільнікі Валянціны Альшанскай. Яна сёння 8-я. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят,
люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Занять сёмую прыступку я запрашаю, хаця чаго запрашаць? Віталь Пракаповіч і так на ёй знаходзіцца. Калі не сказаць топчацца. Давайце, даражэнькі, з гэтым нешта рабіць. А менавіта галасаваць актыўней і агрэсіўней. Віталь, я ўпэўнена, аддзячыць. Саченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Червоную руту рвати. Ти не заболіла, ні набила мати. Зустрічай з рушниками, приїду сватами. У неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами. У неділю я раненько. Свети височенько, показуй стеженьку. Везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Прыгожая, вясёлая, усмешлівая, цікавая, таленавітая. Яе вартасці я магу яшчэ доўга пералічваць. А што? Я такая, я ўсё магу. Толькі не падумайце, што гэта я сабе тут характарыстыку даю. Вольга Змуршык. Вось хто заслугоўвае самых найлепшых слоў і азначэнняў. Па выніках вашага галасавання яна 6-я. Ты, казача, ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите, тебе батька лихий, ты недобрый таки, сердце мое, батька дома не мое, на веселе гуляет.
сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите. У тебя кошки лихие, да недобрые такие. Сердце мое, сердце мое. А я кошкам захожу, кусок сала положу. А ты, сердце, ходи, меня верно люби. Сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите. У тебя мыши лихие, ты недобрые такие. Сердце мое. Як ти мишей боїся, на воротах повися, да и сгинь, пропади, ты до меня не ходи. Фу, тебе пек. Гурт, які трапіў у хіт-парад па ўсіх правілах і законах, а ў нас, дарэчы, інакш і не атрымаецца. Толькі праз праславуты спіс даданых і глядацкае галасаванне здолеў літаральна з першых нот займець на сваім баку вялікую колькасць прыхільнікаў. І па ўсім відаць, заваяваныя пазіцыі ні музыканты здаваць не збіраюцца, ні іх паклоннікі. Выдатная спайка атрымалася. Гурт «Фолклор». Месца нумар 5. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Селі, як завжди, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся, ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі
ніколі не мяняйте любов на пироги. Ой, ці чулі ви, ніколі не мяняйте любов на пироги. Ой, ці чулі ви, ніколі не мяняйте. На ринг викликаються. Що сказала, який ринг? У нас тут не кулаками перемогу здобувають, а талентом. Занять достойное место на пьедестале гонору запрашаюцца мои добрые сябры. Па-за межамі хіт-параднага доміка сустрэцца атрымліваецца рэдка, але я добра ведаю, што абавязкова штотыдзень убачу і пачую на нашым імправізаваным канцэрце. І ўсё дзякуючы вам, шаноўныя паклоннікі. Такім чынам, Оксана Вечар, Кирилл Ермаков и Максим Осипов. 4-я. Не спалося молоді, не драмалася, не спалося молоді, не драмалася, приснилася молоді, милая рука, приснилася молоді, милая рука, прочнулася молода, милая нема, прочнулася молода, милая нема. Ой, пойду я молодом в сад гуляючи, ой, пойду я молодом в сад гуляючи, бачу, миленькі шипить вішеньки, бачу, миленькі шипить вішеньки, шипи, миленькі і собі і мне, шипи, миленькі і собі і мне. Шиплю, милая, только не тебе. Шиплю, милая, только не тебе. Есть у меня любая, лепша за тебе. Есть у меня любая, лепша за тебе. Не спалося молоді, не драмалася, не спалося молоді, не драмалася. Бронза. Ну, бронза дык бронза. Хай медалі гэтай вартасці будзе у скарбонцы маёй. Сябры, у мяне амаль камплект. Бронза ёсць. Серабро шмат. Не хапае ўсяго нічога золата. Можа, як-небудзь збяромся разам і падумаем, што трэба зрабіць, каб камплект гэты мне ўсё ж сабраць. А? На гэтым тыдні Вольга Сацюк 3. Ой, пала горлица лебяду, ой, пала горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Дыб-дыб на сяло
Другое месца. Пачэснае, прыемнае, ганаровае. Хто-хто, а я магу гэта з усёй адказнасцю заяўляць. Дык вось, на гэтым тыдні пераадолеў амаль увесь складанейшы шлях да вяршынь хіт-параднага Алімпу Сяргей Славянскі. Сяргей, з цябе падарунак паклоннікам. Зима з летом встречается, зима з летом встречается, лето у зимы пытается. Як ты, зимка, зимовала, як ты, зимка, зимовала, ті людей не баловала. Зима лету отказала, зима лету отказала, что людей не баловала. Всіх була, опранала, всіх була, опранала, всім людям здоров'я дала. Капу поле работали, пацанёшкам не лежали. А каб сеяли пшаницу, а каб сеяли пшаницу, яшчэ всякую пашницу. Ну вось, дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца. Олеся. Мужики продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого заведу, та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого заведу, та й продам. Гурт «Аура», 9-й радок. Валентина Альшанская, 8-я. Віталь Прокопович сёння 7-й. Місяченьку я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Мене верно люби. На 6-м месцы Ольга Змуршик. Тебе хотите, тебе верно любите. Ой, ці чулі Гурт «Фолклор» у рейтингу 5-й. ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Оксана Вечар, Кирилл Ермаков и Максим Осипов сёння 4-е. Прачнулася молода, милая няма. Прачнулася молода, милая няма. Ой, пала горлица лебяду. 3-е место Вольга Сатюк. Посылала горлика по воду. Дыб-дыб на село. Зима з летом Сергей Славянский, «Серебро». Зима з летом встречается, лето у зимы пытается.
На гэтым тыдні у лідеры вырываюцца. Правильней сказать, давно у лідеры вырваліся і губляць пазіцыі па ўсім, відаць, не збіраюцца. Леся Кодуш і Слава Нагорны, яны зноў першыя, яны зноў лепшыя. Віншуем! Замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Отказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло солнце за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло солнце за ваконца, за тёмны лясок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за тёмны лясок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за тёмный лясок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за тёмный лясок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца. Приди, приди, каханечку. Зайшло солнце за ваконца. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за тёмный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за тёмный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.tribelaruсь.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.